Добрага ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым дабраранку! Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. І мы хочам пачаць праграму з загадкі. Слухайце уважліва. У яе уласны дом, І парадак у доме ёсць. хоча ходзіць, Хоча спіць. домик на спінцы стаіць. Здагадаліся, каго мы загадалі? Усе гледачы разам адказалі, што гэта чарапаха. Яна заўсёды носіць свой дом з сабой. А ў нас з Лесікам ёсць і знаёмая чарапаха. І зараз мы пакажам пра яе невялікі фільм. Сёння у нас важная миссия. Мы будем будить болотную чарапаху. Яна заснула восенню і праспала ўсю зіму. Сябры, вы ведаеце, што чарапахі – старажылы нашай планеты. Нашчадкі тарцілы жывуць на зямлі больш за 220 мільёнаў гадоў. Дарэчы, у Беларусі існуе толькі адзіны від чарапах – еўрапейская балотная. І яна занесена ў чырвоную кнігу. Жыве яна на палесі і зрэдку сустракаецца ў іншых мясцінах. Але мы трошкі адхіліліся ад важнай справы. Чарапаха прачнулася, а зараз адпраўляецца адкладваць яйкі. Дзеля гэтага ёй трэба адшукаць утульнае месца. Яно можа быць на самым беразе. Але калі спатрэбіцца, чарапаха прапаўзе некалькі кіламетраў, разграбе ў пяску ямку і адкладзе некалькі яйкаў. Наша знаёмая чарапаха вырашыла паўзці далей ад берага, туды, дзе больш сонечных промняў. Добра, што чарапаха заўсёды носіць свой дамок на сабе. Стамілася ў дарозе, улезла пад дах, адпачнула, а потым зноў працягнула шлях. Не будем перашкаджаць чарапасе ў такой важнай справе, як адкладванне яек. А пакуль раскажам вам самыя цікавыя факты жыцця тарціл. На спіне чарапахі цвёрды панцыр, такі ж, толькі больш плоскі, знаходзіцца і на жываце. Гэта быццам сапраўдныя даспехі. Менавіта яны і дапамагаюць абараніцца ад непрыяцеляў. Балотная чарапаха цудоўна адчувае сябе і ў вадзе, і на сушы. Зімой яна можа ўпадаць у спячку, прычым спаць можа і на зямлі, і пад вадой. У вадзе чарапаха ловіць рыб ці малькоў. Паляваць ёй дапамагае не толькі добры зрок, але і добры нюх. Ласуюцца чарапахі рыбкамі ці малькамі, а яшчэ могуць перакусіць кавалкамі водарасцей. Можам падказаць, як вызначыць, хто перад вамі? Чарапаха-дзяўчынка ці чарапаха-хлопчык? Трэба уважліва паглядзець ім у вочы. Калі вочкі жоўтага колеру, перад вамі дзяўчынка. А яшчэ можна заўважыць прыгожы малюнак у вачах. Чорныя трохвугольнічкі, якія разыходзяцца сіметрычна ад зрэнкі. У самцоў вочкі карычневага адцення і ніякіх трохвугольнікаў не маюць. А вось узрост чарапахі могуць падказаць хвост і памер панцыра. У маладых асобін панцыр меншы, а хвост даўжэйшы. Дарэчы, хвост у жывёл замест руля пры плаванні. Яйкі наша знаёмая чарапаха адклала. Праз некаторы час з іх з'явяцца дзеткі. Спачатку яны будуць падрастаць на сушы, а потым пойдуць у ваду. А ёсць і такія, што адразу пабягуць плаваць. Плыўцам звычайна жадаюць лёгкай вады. Пажадаем такой жа і чарапасе. І да новых сустрэч, сяброўка! Дзякуй за цікавае знаёмства. Мы абавязкова яшчэ раз завітаем у госці да чарапахі. І мяне з сабой вазьміце, я і падарункі для малых падрыхтую. А зараз я прапаную паглядзець мультыплікацыйную гісторыю, як адзін мядзведзік адправіўся зранку ў госці. Ніколь, я ведаю, што ты займаешся верхавой яздой. І не першы год. Калі хочаш, я вазьму цябе з сабой. Паспрабуеш пасядзець у сядле. Я ўпэўнена, табе вельмі спадабаецца. Дзяўчынкі, а хочаце, я вас здзіўлю і скажу, што верхам можна ездзіць не толькі на кані. На поні. Маленькія дзеці катаюцца. А поверыце, што верхам можна катацца на карове? Здорово.
Толькі ці зможа карова скакаць галопам? У такое не вельмі верыцца. Одна коровка докладно такое умее робить. Ты жартуеш, Лесик? Ніколечки, зараз вам расскажу про ўсё падрабязней і нават покажу. Дзяўчынка Рэгіна Майер, якая жыве ў Германіі, з ранняга дзяцінства марыла займацца верхавой яздой. Яна спадзявалася, што на свой 15-й дзень нараджэння атрымае ў падарунак скакавога коня. І як? Яе мара здзейснілася? На жаль, не. Ой, уяўляю, як расстроілася Рэгіна. Вядома, дзяўчынка трошки пасумавала, але не склала руки. Яна вырашыла, што ўсё роўна стане займацца верхавой яздой і асядлала карову Луну. Ого! І ці спадабалася гэта кароўцы? Спачатку рагулі было нязвыкла, але дзяўчынка паступова пачала прывучаць яе да зброі. Потым дзяўчынка стала ў сядле. І потым пачаліся трэніроўкі па скоках верхам? Карова Луна вывучыла каманды гаспадыні стаяць і галопам. Усё як у сапраўдных коннікаў. А потым Рэгіна пачала трэніраваць розныя віды выездкі і скокі праз бар'ер. І ці падабаецца гэта карове Луне? Падабаецца. Усе каманды гаспадыні яна выконвае старанна і паўтарае практыкаванне столькі разоў, колькі загадвае Рэгіна. Значыць, Рэгіна і Луна цяпер лепшыя сяброўкі. Бацькі ўбачылі поспехі Рэгіны ў верхавой яздзе і паабяцалі падарыць дачцэ сапраўднага скакавога коня. Але цяпер Рэгіне не вельмі і патрэбны конь. Яна знайшла агульную мову з каровай Лунай. Але я запрашаю вас паспрабаваць свае сілы ў верхавой ездзе на коні. О, абавязкова прыйдзем на трэніроўку. Толькі я сяду верхам на самага спакойнага коніка, каб не зваліцца. Не хвалюйся, Кася. Трэнер ва ўсім дапаможа. А пакуль мы не пайшлі на трэніроўку, можа паглядзім мультфільм? Уключаю. Дзяўчынкі, я зараз рыхтую даклад да навуковай канферэнцыі і вывучаю розныя каменьчыкі. Хачу спытацца ў вас, які каменьчык вы лічыце самым прыгожым? Мне здаецца, што самы прыгожы камень на зямлі – гэта алмаз. А мне падабаюцца каменьчыкі колеру неба. Я вось так паглыбіўся ў вывучэнне гэтай тэмы і адшукаў інфармацыю пра адзін з самых незвычайных каменьчыкаў у свеце. І нам хочацца даведацца, што гэта за незвычайны камень. Калі ласка, упэўнены, што здзіўлю вас. Хачу пазнаёміць вас з тэлевізійным камнем. Яго можна ўбачыць толькі на тэлебачанні? Ці ён знаходзіцца ўнутры кожнага тэлевізара? Не, проста гэты камень мае незвычайныя ўласцівасці. Расказвай хутчэй, мы слухаем цябе уважліва. Улексіт – камень, які ўмее перадаваць малюнак. Калі пакласці адпаліраваны кавалак камня на газетную старонку ці малюнак, выява магічным спосабам усплыве на верхняй грані камня. Фантастыка, адным словам. Сапраўды, ствараецца ілюзія, што тэкст надрукаваны не пад камнем, а на самім камні. Вось ён, сапраўдны чароўны каменьчык. Ёсць навуковае тлумачэнне. Улексіт складаецца з мільёнаў тонкіх, як нітачкі, крышталікаў, прыціснутых адзін да аднаго. І кожная нітачка працуе так, як і нашы кабелі, якія перадаюць інтэрнэт ці тэлевізійны сігнал. Нават праз акіян можна перадаць любую выяву. Што гэта атрымліваецца? Прырода стварыла каменьчык, які працуе як тэлевізар ці нават камп'ютар? Прыкладна так. Але трэба памятаць, што улексіт вельмі крохкі і капрызны. Нават вада можа яго сапсаваць. Таму абыходзіцца з камнем трэба вельмі асцярожна. Вось бы мне такі пярсцёнак з такім тэлевізійным каменьчыкам атрымаць. Пры агранцы па каменьчыку пачынае бегчы светлавая паласа, якая нагадвае зрэнку драпежніка. Ну, Лесік, здзівіў дык здзівіў.
А дзе здабываюцца такія каменьчыкі? Часцей за ўсё яго знаходзяць у паўднёвай Амерыцы, у Чылі, Перу, Аргенціне. Але сустракаецца ён і ў Італіі, і ў Казахстане. Але цяпер вучоныя навучыліся ствараць і штучны улексіт. Дзякуй за цікавы і падрабязны расказ. А зараз самы час паглядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм. Надышоў час развітвацца. Цудоўнага ўсім дня! Цікавых падзей і дзівосных адкрыццяў. Да хуткай сустрэчы зранку У нашым добраранку! і зараз у падарунак яшчэ адзін мультфільм!